Пам-пам-пам. Видик. 17 красавіка Netflix выпусціў тизер з першымі кадрамі экранізацыі містычнага рамана «100 гадоў адзіноты». Кампанію абвясцілі аб працы над серыялам у кастрычніку 22-го, але з таго часу практычна не дзяліліся інфармацыяй. Для мяне вельмі дзіўна, потому что ты чытаў? Не. Я такі серыял, а что там? А что там показывать? Типу, да, там шмат што, у прынцыпе, адбываецца, але яно ўсё такое нешта, типу, пра гэта можна чытаць. Гэта больш нейкія вобразы, чым нейкія канкрэтныя, там, шмат дзесяткаў падзей цікавых. Нешта адбываецца, і яно захапляе, у прынцыпе, сабой тым, што яно ёсць, а зрабіць гэты серыял, гэта пэўна, зноў-такі трэба ці быць вельмі апантаным, каб вы гэта вельмі хацець зарабіць, ці гэта трэба мець цікавае бачанне, то бок гэта павінен быць рэжысёр з цікавым сцэнарыст з такімі з крыху, як бы гэта сказаць, не пакрыўдзіўшы, паехаўшы, каб можна было па-іншаму неяк гэта інтэрпрэтацыю неяк так паказаць, каб людзям гэта было цікава. Сюжэт будучага шоу заснаваны на выпушчаным у 67 годзе містычным рамане Габрыэля Гарсіі Маркеса. Ён, дарэчы, лаўрэат Нобелеўскай прэміі па літаратуры. Падзеі першай крыніцы разгортваюцца на працягу некалькіх дзесяцігоддзяў, а ў цэнтры яго сюжэты члены сямейства Буэндзі, якія пакутуюць ад радавога праклёну. Шоу цалкам знята на іспанскай мове, было б дзіўна, каб яны на англійскай размаўлялі. Вытворчасць адаптацыі праходзіла ў Калумбіі. Над экранізацыяй у тым ліку працавалі Радрыга Гарсія і Гансалія Гарсія Барча. Гэта сыны аўтара арыгінальнай кнігі. Серыял атрымае 16 эпізодаў, іх рэліз адбудзецца, як паведамляюць, хутка. Гэтыя кнігі з магічным рэалізмам, гэта магічны рэалізм, і чым вызначаецца магічны рэалізм, што звычайныя рэчы яны знаходзяцца побач з незвычайнымі, але усе, хто як бы гэта у гэтай кнізе успрымаюць іх як трэба, як звычайнасць нейкая. І вось там сапраўды вельмі шмат дзіўных рэчаў адбываецца. Яно такая фантасмагорыя кніга. Там пра горад, як ён называўся, Маканда. Забыл, як называецца. Чытаў 10 гадоў таму, вы выбачайце. І вось там сапраўды адно сямейства, вось гэта Буэндзі, і там распавядаецца пра гісторыю кожнага, якім шляхам пайшла гісторыя кожнага з іх, як яны там адно з адным усё там і вяселле ладзілі, і дзяцей нараджалі, і ўсё верціцца вакол адной гэтай, калі іспанская мова, то вы можете сказаць, вакол фаміліі гэтай. Не прозвішча, а фаміліі, як сям'і. Я паглядзеў адзін з там апісання, там нейкі рэцэнзент пісаў пра гэты і пра серыял, пра кнігу, і ён гаварыў, што вось там пра падзеі Калумбіі, што там падаецца шмат пра калумбійскую гісторыю, але гэта крыху, мне падаецца, не зусім так. Я не ведаю, што сам Гарсія Маркес гаварыў пра якую з краін Лацінскай Амерыкі гэта гісторыя, так? Калька з каго. Там шмат дзе вакол Бананавая рэспубліка. Я думаю, ты ведаеш такі выраз, Бананавая рэспубліка. Вось, і там сапраўды край, які пачынае добра жыць, калі яны пачынаюць прадаваць бананы, умоўна. Вось, і там гісторыя гэтага горада, як яны уздым іх жыцця, і як гэта потым усё ідзе ў заняпад. І ўсё гэта на працягу гэтых усіх гісторый, вось гэта ўся сям'я, іх там шмат пакаленняў, там сапраўды іх у 100 гадоў іх можна ўсіх упісаць, чаму тут напісалі ў апісанні дзесяцігоддзяў, там не дзесяцігоддзяў, там сапраўды пад 100 гадоў усё гэта адбываецца. І там і грамадзянскія войны, паўстанні, і ўсе, і члены гэтай сям'і, яны то на адным баку, то на другім, на гэта, наколькі я памятаю. І памятаю, што калі я зноў-такі вучыўся на гістфаке, настаўнік адзін, я думаю, што хто вучыўся, павінен памятаць, ён зараз прозвішча, падаецца, Красоўскі, падаецца, гісторыю, ён выкладаў гісторыю ўсхода. І ён гаварыў, што не пра Калумбію, ён казаў, што гэта калька з гісторыі Панамы,
конкретно ідзе. Вось і там тыпу 100 гадоў, і там опісваецца амаль што гісторыя Панамы. Я правда потом паглядзеў, Панама ўваходзіла ў склад Вялікай Калумбіі, так што в прынцыпе меў рацыю і той рэцэнзент. Там тая самая Вялікая Калумбія, якая аб'ядноўвала Эквадор, Калумбію, Венесуэлу, частку Панаму, і была створана тым самым Баліварам. Вось Сымончыкам нашым. Што я ўсё гэта гавару да чаго, што гэта можа быць дзіўнае відовішча. Я не думаю, гэта не будзе серыял для тыпу паглядзі, усе паглядзяць, і ён такі просто пад піўцо просто на ўспрыманне. Гэта хутчэй за ўсё гэта не будзе мастацкі серыял, ну такі мастацкі ў шырокім сэнсе. І калі ён будзе не мастацкі, думаю, ён тады ўвогуле ён не зойдзе нікому. То бок ён можа быць, калі ён будзе самабытны такі, калі ён будзе спроба перанесці вось гэты магічны рэалізм з нейкімі мастацкімі рэжысёрскімі хадамі цікавымі. Там абавязкова павінна быць цудоўная гра акцёраў, так што гэта я бы сказаў, што гэта вельмі рызыкоўны ход. Так, здымаць серыал на такую тэму, але мяне зацікавіла, тому што я чытаў, і іншыя хто чытаў, кажуць, што гэта нейка тыпу беліберда, а мне вельмі падабалася, ён захапляў мяне гэты свет, ён такі вось ён дзіўныя рэчы, якія там адбываюцца, яны іншы раз вельмі такі нейкі, ён падобны на эпас нейкі, на гісторыю нейкіх нібыта чытаеш міфы старажытнай Грэцыі пра якія-небудзь там 12 гэтых подзвігаў Геракла, нешта вось нейкі такія рэчы, нешта падобнае, і яна можа здзівіць гэта кнігу. Прадаў чытаць, пэўна. Яна можа здзівіць. Ці ёсць на беларускай мове пытанне? Я ведаю, што ў Гарсе ёсць на беларускай падаецца толькі гэты 8 патрыарха. Гэта якраз таки падаецца тое, за што ён атрымаў Нобелевку, але тут я ўвогуле магу памыляцца. Можа ён і за 100 лет адзіноты атрымаў. Тут ужо не скажу, за што ён атрымаў Нобелевку, але падаецца на беларускай вось ёсць гэта 8 патрыарха. Пра 100 гадоў адзіноты не магу сказаць. Але яна варта таго, каб яе паспрабаваць, таму што гэта сапраўды адна з тых, як кажуць, ведаеш, кнігу якую-то, кнігі, якія трэба прачытаць за сваё жыццё, там 100 кніг, вось так. Мне падаецца, што яе паспрабаваць трэба, таму што яна такая, дзіўная.